Гэта цирк за дротом на радио Свобода. На микрофоне Зянон. Я ў курсе, доклала моя з КДБ крыніца. Колькі атрымалі некаторыя з псеўдаапазіцыі. 4,5 мільёны халі-халі. Нават ведаюць, грошы давалі. Спачатку 2 мільёны за камароўкай, мільён у краме ў пакунку з пярлоўкай. Яшчэ 1,5 поза мінулым верашнем у цягніку Тэрэспаль-Берашце. Гэты рэжым абваліцца неўзабаве. Вось і паглядзім, якія будуць забавы. Вось тады настане асталавіста. Ведаюць, на каго працаваць чекісты. Зянон гэта супергерой. КДБ ад Зянона дрыжыць. Слова Зянона гэта зброя. Беларусь жыве і будзе жыць. Зянон гэта супергерой. КДБ ад Зянона дрыжыць. Слова Зянона гэта зброя. Беларусь жыве і будзе жыць. Паведамляе старшыня выбарчай камісіі. Вялікі Зянон, выканалі план вашай місіі. Уладзе сказалі ўсё спакойна, ўсё ок, а самі правярнулі байкот пад шумок. Дакладвае Зянону кіраўнік КДБ. Вось дзівяцца НАТО і АДКБ. Слухай, Брюссель, слухайце Ганцавічы. КДБ паша на Зянона Станіслававіча. Зянон гэта супергерой. КДБ ад Зянона дрыжыць. Слова Зянона гэта зброя. Беларусь жыве і будзе жыць. Зянон гэта супергерой. КДБ ад Зянона дрыжыць. Слова Зянона гэта зброя. Беларусь жыве і будзе жыць. Усё было сказано докладно, и все яны чули. Хай не думают, что это монолитная банда. Зянон гэта супергерой. КДБ ад Зянона дрыжыць. Слова Зянона гэта зброя. Беларусь жыве і будзе жыць. Зянон гэта супергерой. КДБ ад Зянона дрыжыць. Слова Зянона гэта зброя. Беларусь жыве і будзе жыць. Зрабілі клоунаду, провалили все. Ад Зянона дрыжыць. Слова Зянона гэта зброя. Беларусь жыве і будзе жыць. Зянон гэта супергерой. КДБ ад Зянона дрыжыць. Слова Зянона гэта зброя. Беларусь жыве і будзе жыць. Паведамляе старшыня выбарчай камісіі. Пунку з пярлоўкай. Яшчэ 1,5 поза мінулым верашнем у цягніку Тэрэспаль-Берашце. Гэты рэжым абваліцца неўзабаве. Вось і паглядзім, якія будуць забавы. Вось тады настане асталавіста. Ведаюць, на каго працаваць чекісты. Зянон гэта супергерой. КДБ Вялікі Зянон, выканалі план вашай місіі. Уладзе сказалі ўсё спакойна, ўсё ок, а самі правярнулі байкот пад шумок. Дакладвае Зянону кіраўнік КДБ. Вось дзівяцца НАТО і АДКБ. Слухай, Брюссель, слухайце Ганцавічы. КДБ паша на Зянона Станіслававіча. Зянон гэта супергерой. КДБ ад Зянона дрыжыць. Слова Зянона гэта зброя. Беларусь жыве і будзе жыць. Зянон гэта супергерой. КДБ ад Зянона дрыжыць. Слова Зянона гэта зброя. Беларусь жыве і будзе жыць. Гэта цирк за дротом на радио Свобода. На микрофоне Зянон. Я ў курсе, доклала моя з КДБ крыніца. Колькі атрымалі некаторыя з псеўдаапазіцыі. 4,5 мільёны халі-халі. Нават ведаюць, грошы давалі. Спачатку 2 мільёны за камароўкай, мільён у краме ў пакунку